зранку усім глядачам добраранка. Салют, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры. Хлопчыкі, у мяне з'явілася ідэя. Слухаем цябе уважліва. А давайте зробім вялікі абмен паштоўкамі. Вялікі гэта як? Напрыклад, прапануем паўдзельнічаць у ім нашым глядачам. А гэта цікава. Придумаем агульную тэму і аб'явім час сапраўдных папяровых паштовак. Гэта ж так прыемна атрымліваць такія маленькія і нечаканыя сюрпрызы. Кася, мне падабаецца твоя прапанова. Зараз можна ў любы момант патэлефанаваць альбо напісаць сябру. А вось сапраўдныя пісьмы – вялікая рэдкасць. Алексей, а як ты лічыш, будзем спрабаваць? Мне таксама падабаецца гэтая думка. Ёсць у гэтай справе нешта асаблівае. Вось, вы толькі уявіце, як папяровыя паштоўкі вандруюць па ўсім свеце, быццам сапраўдныя падарожнікі. Так і ёсць, Кася. У некаторых выпадках, каб пісьмо знайшло свайго адрасата, патрабуецца змяніць не адзін від транспарту. Гэта і самалёты, і параходы, і машыны. І веласіпеды. Што? Паштальён Печкін менавіта так і працуе. А ці ведаеце вы, хто на доўгі час з'яўляўся самым выдатным паштальёнам? Лесік, мне здаецца, што гэта галубы. І гэта правільна. Лічыцца, што людзі прыручылі птушак больш за 10 000 гадоў таму. О, старажытная прафесія ў іх атрымліваецца. Так і ёсць. Людзі заўжды мелі патрэбу ў абмене інфармацыяй. Нават калі яшчэ і пісьменнасць не прыдумалі. Лесік, а як працавала галубіная пошта? Мы ведаем, што да птушак прывязвалі паперы з пасланнямі. Але як яны знаходзілі неабходнага чалавека? Уся справа ў тым, што галубы здольны беспамылкова вызначаць сваё месцазнаходжанне і вяртацца дадому. Атрымліваецца, што яны лятаюць толькі ў адным накірунку, а не туды-сюды, так? Усё так, Кася. Кожны голуб можа вярнуцца да сваёй галубятні з любой кропкі на планеце. Вось гэта ў іх суперсіла! Самае, што не ёсць сапраўднае. Навукоўцы па сённяшні дзень дакладна не ведаюць, чаму так адбываецца. Можа, у іх ёсць навігатар? Ага, ці яны падчас палёту разглядваюць карту? Вось вы жартуеце, а вучоныя прапанавалі такую версію, што птушкі маюць магчымасць распазнаваць магнітнае поле зямлі. Ці прасцей кажучы, у кожнага голуба быццам ёсць свой уласны компас. Ну і справы! Значыць, дзеля таго, каб голуб вярнуўся дадому, яго трэба адвезці ў іншае месца? Правільна, Алексей! Менавіта так і працавала галубіная пошта. Цікава, але ў мяне пытанне, чаму тады на эмблеме нашай пошты намаляваны ражок, а не голуб? Уся справа ў тым, што раней пошту прывозілі спецыяльныя рассыльныя. І каб папярэдзіць пра свой прыезд, яны дудзелі ў ражок, які з часам зрабіўся галоўнай адметнасцю паштальёна. Нам таксама патрэбен такі ражок. Будзем дудзець, што надышоў час глядзець мультфільм. Мне падабаецца. Ту-ду-ду-ду! Пачынаецца мульціпаказ. Лесік, а ты якую суперсілу хацеў бы сабе надбаць? Лятаць ці плаваць пад вадой? Адразу і не адкажаш. У кожным выпадку ёсць і свае плюсы і мінусы. Кася, а ты? Кася! Што? Што зрабілася? А зрабілася тое, што ў нас тут пытанне, а ты не адказваеш. Ой, хлопчыкі, а пытанне можа пачакаць? Я тут такую цікавую гісторыю знайшла. Заінтрыгавала. Расказвай. Вы чулі, што існуе легенда пра адзінокага кіта? Першы раз чую. І я таксама. У 1992 годзе вучоныя выявілі у акіяне незвычайныя гукі. Доўгі час яны лічылі, што яны механічнага паходжання. А на самой справе? Аказваецца, што гэтыя гукі выдае сіні кіт. Аднак цікава тое, што яны не падобныя на гукі іншых кітоў. Атрымліваецца, што ён адзінокі. Так, я пачынаю разумець, у чым тут справа. А я пакуль што не разумею. Мы ведаем, што кіты спяваюць песні, так? Так. Так.
І гэта іх спосаб размаўляць паміж сабой. Аднак гэтыя гукі адбываюцца на спецыяльнай частаце. Усё так, Лесік. А гэты кіт размаўляе на іншай. Таму іншыя кіты яго не чуюць і не маюць магчымасці з ім сустрэцца. І ён плавае зусім адзін? Менавіта так, і гэта вельмі журботна. Сапраўды цікавая і незвычайная гісторыя. Час ад часу навукоўцы і валанцёры спрабуюць знайсці гэтага кіта, аднак пакуль не паспяхова. І таму яму далі імя адзінокі? Усё так. Людзі вельмі ўразіліся гэтай гісторыі, бо кожны з нас ведае, як важна, каб побач былі родныя і любімыя, а кіт зусім адзін. Не сумуй, Кася. Можа, гэты кіт не зусім адзінокі. Можа, у бяскрайняй прасторы акіяна існуюць і другія кіты, якія таксама размаўляюць на яго частаце. Вучоныя разважалі на гэты конт, аднак пакуль гэта невядома. Давайте будем верыць, што ў гэтай гісторыі абавязкова адбудзецца добры фінал. Выдатная ідэя. А яшчэ я прапаную крышачку часцей казаць сваім родным прыемныя словы і выказваць свае добрыя адносіны. Згодна, Лесік, бо гэта так важна мець сваю сям'ю і сябру. Я так рада, што вы ёсць у мяне. І мы. А яшчэ мы рады, што ў нас ёсць нашы гледачы. Згодны, Кася. І мне здаецца, што надышоў час глядзець мультфільм. Хлопчыкі і дзяўчынкі, далучайцеся. Хлопчыкі, а ці чулі вы цікавую навіну? Пра тое, што адзін беларускі таленавіты майстар пабудаваў сабе ўласную Эйфелеву вежу. Ну і справы. Эйфелева вежа – гэта тая, што стаіць у Парыжы і лічыцца яго галоўнай славутасцю, а можа і цэлай Францыі. Усё так, Алексей. І што яна выглядае як сапраўдная? Менавіта так. Вежа не проста нагадвае парыжскую, а з'яўляецца яе дакладнай копіяй. І мае такія ж вялізныя памеры? Не зусім. Памеры яе значна меншыя, але таксама вялікія. Цэлых 10 метраў. Ой, як цікава. І што, ён сам яе пабудаваў? Так, майстру спатрэбіўся месяц і 2000 дэталяў, каб яе ўзвесці. Вось гэта незвычайны канструктар атрымаўся. 10 метраў – гэта, вядома, вялікая вежа. Аднак у параўнанні з парыжскай менш у 30 разоў. Вось вы ведалі, што на працягу 40 гадоў Эйфелева вежа з'яўлялася самай высокай у свеце. Гэта доўгі час. А зараз якая будова лічыцца самай вялікай? На сённяшні момант самы высокі будынак – гэта хмарачос Бурдж-Халіфа. О, і колькі паверхаў ён мае? Аж 163. Ого, гэта ж стаміцца можна, толькі пакуль іх падлічыш. Згодны, Кася. Лесік, а якая вышыня ў гэтага хмарачоса? Амаль 100 цэлы кіламетр, а дакладней 828 метраў. Гучыць вельмі неверагодна. Усё так. Напрыклад, калі гэты небаскроб пакласці на зямлю, то спатрэбіцца больш за 12 хвілін, каб прайсці з аднаго канца да другога. А колькі часу спатрэбіцца, каб падняцца на апошні паверх па прыступках? Мне здаецца, што ніхто гэта не правяраў. А вось і не, Кася. Час ад часу знаходзяцца жадаючыя паспрабаваць сваю моц і вынослівасць. Так, напрыклад, быў усталяваны рэкорд 6 гадзін і 13 хвілін. Як доўга? А вось ліфт пераадольвае такі пад'ём каля 20 хвілін. Шпатчэй, аднак таксама доўга. Гэта амаль што наш добры ранак можна паглядзець. Ну, усё ж такі 163 паверхі. Цікава, а зорачкі з такой вышыні бліжэй становяцца ці не? Ну, Кася, каб зорачкі сталі бліжэй, спатрэбіцца касмічны карабель, а не шматпавярховы будынак. Лесік, а давай паглядзім, якія яшчэ ёсць цікавыя і незвычайныя будынкі ў свеце. Падтрымліваю. Так, пачнём. Вось, напрыклад, у Індыі існуе будынак, які сваёй формай нагадвае кветку лотасу. Ой, які прыгожы. І сапраўды падобны на кветачку. А вось яшчэ адзін цікавы будынак, які з'яўляецца звычайнай бібліятэкай. Гэта ж памеры кніжнай паліцы. А як вам такі дом-чаравік? Быццам велікан згубіў свой абутак. Здаецца, ён шмат чаго згубіў, бо вось яшчэ адзін незвычайны будынак – дом-кошык.
Ну і цуд, чаго толькі няма ў свеце. А як вам будынак у форме музычных інструментаў? На самой справе ён з'яўляецца выставачнай залай. Як прыгожа і незвычайна. Быццам сапраўдная раяль ды скрыпка. Мне падабаецца. І мне таксама. Аднак мне здаецца, што надышоў час падабраць мультфільм. Запрашаем усіх на мульціпаказ. Які цудоўны ранак у нас атрымаўся. Аднак надышоў час развітвацца. Дзяўчынкі і хлопчыкі, жадаем вам добрага настрою, цікавых прыгод і адкрыццяў. І мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку У нашым добраранку!